Ад сёння і да пятніцы ў Беларусі праходзяць лётна-тактычныя вучэнні з авіяцыяй вайскова-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. Пра гэта паведамляе прэс-служба Мінабароны. Месца правядзення вучэнняў не ўдакладняюць. Сярод іншага паветранай выведкі, авіяўдарах па наземных цэлях, выкананні транспартна-дэсантных задачаў і вывадзе авіааддзелаў з-пад удару непрыяцеля. Мінулы раз лётна-тактычныя вучэнні праводзілі ў Беларусі прыкладна год таму разам з паветрана-касмічнымі сіламі Расіі. Гэтым разам удзелу расейцаў не заяўлялі. А ўжо заўтра ў нідэрландскай Гаазе стартуе саміт НАТО. Напярэдадні саміту карэспандэнт Белсату Руслан Ігнатовіч запытаў генеральнага сакратара Паўночна-Атлантычнага альянсу пра асцярогі наконт расейска-беларускіх вучэнняў Захад-2025. Наш альянс сёння настолькі моцны, што калі Расія паспрабуе штосьці зрабіць, яны ведаюць, што нашая рэакцыя будзе зруйнавальнай. І гэта будзе вельмі неразумна з боку Владзіміра Пуціна і ягонага памагатага ў Беларусі, ў Менску, зрабіць штосьці супраць нас. Але відавочна мы мусім быць пэўныя, што з 3,5% выдаткаў на абарону мы будзем гэткія ж моцныя, як сёння. Вось чаму вельмі важна. На гэтай сустрэчы мы не толькі мусім дамовіцца пра павелічэнне нашых выдаткаў, але і з увагі на агульны стан бяспекі мы мусім укладвацца больш. І калі будзе заклік да аднаго з нашых саюзнікаў залучыцца ў калектыўную абарону, абараніць яго тэрыторыю, абараніць кожную цалю яго тэрыторыі, то ўсе будуць гатовыя не толькі на паперы, але і ў рэальнасці залучыцца ў гэтыя супольныя намаганні. Санкцыі настолькі ўзмацнілі. Адразу ўдакладню, гэта не мае словы, а ўлюбёная мантра чыноўнікаў і прапагандыстаў у сённяшняй Беларусі. Вось і некалі флагман айчыннай эканомікі, а цяпер падсанкцыйнае прадпрыемства «Горадня Азота» вуснамі свайго кіраўніцтва распавядае, што пераарыентавалася на рынкі Расіі, а таксама краінаў далёкай дугі, то бок на Афрыку і Азію. Вось толькі насамрэч экспарт туды стратны. Як высветлілі журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру, зарабляе на днёманскі вытворца ўгнаенняў зусім не ў сяброўскіх Лукашэнку краінах. Падрабязней распавядзе Антон Бяздольны. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру высветлілі, што найбольш прыбытковым кірункам для горадня Азоту ёсць краіны Еўразвязу. У іх прадукцыя адзінага ў Беларусі вытворцы ўгнаенняў пад санкцыямі яшчэ пасля падзеяў 2020 года. БРЦ змог выявіць шлях, якім заводу атрымліваецца абыходзіць забароны. Як высветлілася, схема максімальна простая, але эфектыўная. Прадукцыю горадня Азоту афармляюць як вырабленую падстаўнымі прадпрыемствамі. Самыя чыноўнікі ў сваіх дакументах называюць іх спецэкспарцёрамі. І ў такім выглядзе ўгнаенні пастаўлялі ў краіны ЕЗ. Там Беларусь на ўгнаеннях зарабляе ўтрая болей, чым у сяброўскай Расіі ці афрыканскіх краінах. На гэтым кірунку айчынны экспарт летась страціў больш за 3 мільёны еўра. Дакументы, якія мы атрымалі пры дапамозе рабочага руху, дапамаглі нам выявіць, што у абыход санкцыяў на еўразвяз ідзе амаль палова экспарту горадня Азоту, і толькі гэтая палова прыбытковая. Увесь астатні экспарт угнаенняў ён стратны. Такім чынам, толькі дзякуючы абыходу санкцый прадпрыемства спрацавала невялікі плюс. У пошуках магчымасцяў не страціць рынкі еўразвязу ўлады Беларусі дэманструюць гнуткасць. Апошнім часам пастаўкі вяліся ў асноўным праз Польшчу. З пачатку гэтага года польскія ўлады прызналі, што завод угнаення ў Беларусі адзін і забаранілі любы экспарт. Тады гэтая катэгорыя грузаў паехала праз Латвію. Хаця пакупнікамі значыліся Нямецчына, Угоршчына, а паводле дакументаў угнаенні паходзяць быццам бы з Казахстану і Туркменістану. Сутнасць санкцыяў і іх рэалістычная мэта гэта не ў тым, каб цалкам заблакаваць, а ў тым, каб максімальна павысіць кошт. Акурат эканамічная сітуацыя ў Беларусі і ў Расіі такая, што гэтае падвышэнне выдаткаў становіцца ўсё больш і больш для іх адчувальным. Акрамя таго, расследавальнікі знайшлі сувязі спецэкспарцёраў з набліжанымі да Лукашэнкі бізнэсоўцамі. Цалкам гісторыю абыходу санкцыяў можна пачытаць на сайце беларускага расследавальніцкага цэнтру. Антон Бяздольны, Белсат.